Добры дзень, паважаныя гродзенцы і госці горада Гродна. Мы рады сардэчна вітаць вас на паэтычнай вечарыне «Табе, наш любы Гродна», прысвечанай трэцяму заключнаму этапу літаратурнага конкурса «Гродна — культурная сталіца Беларусі». Усім вам добра вядома, што ў гэтым 2014 годзе наш горад стаў удзельнікам рэспубліканскай акцыі «Культурная сталіца Беларусі» і на працягу ўсяго года з пашанай насіў гэта ганаровае імя. А тэматычны літаратурны конкурс «Гродна — культурная сталіца Беларусі», які праводзілі Галоўнае ўпраўленне ідэалагічнай работы, культуры і па справах моладзі Гродзенскага абласнога выканаўчага камітэта сумесна з Гродзенскай абласной навуковай бібліятэкай імя Карскага і Гродзенскім абласным аддзяленнем Саюза пісьменнікаў Беларусі, з'яўляецца ўкладам у скарбонку цікавых і значных мерапрыемстваў, добрых спраў, прысвечаных гэтай падзеі. Пачынаючы з вясны на сайт Гродзенскага абласнога аддзялення Саюза пісьменнікаў Беларусі «Писатели Бай» літаратары вобласці, паэты, майстры і аматары, пачаткоўцы і прызнаныя аўтары дасылалі свае творы, у якіх сродкамі мастацкага слова паспрабавалі максімальна дакладна і ярка выказаць сутнасць формулы «Гродна — культурная сталіца Беларусі». Як ім гэта ўдалося, яны сёння прадэманструюць. Удзельнікі конкурса — гэта 21 паэт, 21 віртуоз слова. Многія даслалі на конкурс не адзін твор, а цэлыя тэматычныя падборкі. Прайшло ўжо два папярэдніх этапа конкурса, падчас якіх творы старанна аналізавала і ацэньвала кампетэнтная экспертная камісія. І сёння мы пачуем імёны пераможцаў. Вынікі конкурсу ўжо падведзены, але кожны паэт любіць публіку, атрымлівае прыемныя ўражанні ад зносін са сваімі чытачамі. І сёння будзе невялікая адзнака артыстычнага таленту паэтаў, якія прысутнічаюць у гэтай зале. Дзякуючы гледачам, гэта значыць вам, мы спадзяемся даведацца імя ўладальніка прыза глядацкіх сімпатый. Для гэтага мы прапануем усім вам, паважаная публіка, прыняць удзел у галасаванні, але пра гэта крыху пазней. А цяпер прадстаўляем вам ганаровых гасцей, арганізатараў і членаў экспертнай камісіі, намаганнямі якой вызначыліся пераможцы конкурсу. Сустракайце іх. Людміла Антонаўна Кебіч, старшыня Гродзенскага абласнога аб'яднання грамадскай арганізацыі «Саюз пісьменнікаў Беларусі», арганізатар і ініцыятар конкурсу. Святлана Мікалаеўна Тарасава, старшы выкладчык кафедры беларускай літаратуры Гродзенскага дзяржаўнага універсітэта імя Янкі Купалы, член Саюза пісьменнікаў Беларусі, старшыня экспертнай камісіі. Машканцева Інна Пятроўна, галоўны спецыяліст Галоўнага ўпраўлення ідэалагічнай работы, культуры і па справах моладзі Гродзенскага абласнога выканаўчага камітэта, арганізатар конкурса. Іван Васільевіч Каўбаска, галоўны спецыяліст Галоўнага ўпраўлення ідэалагічнай работы, культуры і па справах моладзі Гродзенскага абласнога выканаўчага камітэта. Дзмітрый Мікалаевіч Радзівончык, філолаг, літаратуравед, паэт, супрацоўнік Гродзенскага абласнога аддзялення Саюза пісьменнікаў Беларусі, арганізатар конкурсу. Руцкая Алена Вітальеўна, дацэнт кафедры беларускай літаратуры Гродзенскага дзяржаўнага універсітэта імя Янкі Купалы, член Саюза пісьменнікаў Беларусі. Ірына Сяргееўна Шатэронак, літаратурны крытык, празаік, член Саюза пісьменнікаў Беларусі, член Саюза журналістаў Беларусі. Жук Валянціна Мікалаеўна, галоўны бібліятэкар аддзела бібліятэказнаўства Дзяржаўнай установы культуры «Гродзенская абласная навуковая бібліятэка імя Карскага». І для прывітальнага слова мы запрашаем на гэтую сцэну Іну Пятроўну Машканцаву. Добры дзень, паважаныя сябры. Я вельмі рада бачыць вас усіх у гэтай зале, вас, цікавых, творчых людзей, на нашай вечарыне, на якой мы пачуем імёны пераможцаў нашага абласнога конкурсу на лепшы тэматычны твор «Гродна — культурная сталіца». Асноўная мэта конкурсу была стварэнне мастацкага літаратурнага твора, прысвечана цікавай падзеі, цікавай асобе, помнікам гісторыі, культуры, архітэктуры горада Гродна. І, на мой погляд, мэта дасягнута. Да разгляду нашай экспертнай камісіі былі даслана пэўная колькасць матэрыялаў. На мой погляд, вельмі было шмат дастойных работ. А сёння з вами мы сабраліся, каб яшчэ раз прызнацца ў любві да нашага Гродна. Конечно ж, павіншаваць нашых пераможцаў і самае галоўнае — сказаць словы падзякі усім тым, хто прыняў удзел у гэтым конкурсе. І надалей я жадаю вам творчых поспехаў, здароўя і новых цікавых твораў. Всяго вам добрага, дзякую за увагу. Перад пачаткам імпрэзы адбылася жараб'ёўка, на якой кожны ўдзельнік выбраў картку з нумарам. Згодна з гэтай нумарацыяй і будзе пабудаваны парадак выступленняў. Табе, наш любы Гродна, пашана і любоў. Ты наш натхняеш, родны, на творчасць зноў і зноў. І нашы вершы, песні ляцяць любой парой, як птушкі на прадвесні над замкавай гарой. Такія радкі прысвяціла нашаму гораду наша зямлячка, паэтэса Людміла Кевіч. Цяпер на сцэну па адным запрашаюцца ўдзельнікі літаратурнага конкурсу «Гродна — культурная сталіца Беларусі» пад нумарамі ад першага да сёмага уключна. Калі ласка, не забывайце называць свой нумар, фамілію і імя. Памятайце таксама, што ваш выступ абмяжоўваецца адным творам працягласцю не больш за 3 хвіліны. Праявіце, калі ласка, карэктнасць і пастаўцеся з павагай да сваіх сапернікаў. Не вельмі будзе прыемна перапыняць вас на паўслове. Сцісласць — сястра таленту. А вас, паважаная публіка, мы просім уважліва сачыць і ацэньваць выступы канкурсантаў. Нумар самага ўдалага, на ваш погляд, выступу і яго аўтара трэба азначыць на картачцы, якія зараз вам раздаюцца. Кожны глядач галасуе толькі за аднаго ўдзельніка. Такім чынам вы ўсе ўдзельнічаеце ў выбар уладальніка прыза глядацкіх сімпатый. Многія з нашых удзельнікаў выступаюць упершыню і, напэўна ж, хвалююцца. Таму не забывайце падтрымліваць іх вашымі бурнымі апладысментамі. А мы пачынаем. Зовут меня Анатолий Владимирович, фамилия Панасевич. Писать вершы я пришел, наверное, как и больше для нас, как пришел закахаться первый раз. Вот. Перестали писать, наверное, вершы люди, когда перестали и захопление, а у меня до сих пор это продолжается. Значит, на конкурс был предоставлен у меня верш «Гродзенский вальс». Я сегодня хочу почитать. Верш это посвященный, как уже сказали, нашим гродзенским мастерам, красоту нашего города. Год за годом, где каменчик за каменчиком, стваралася хараство нашего Гродно. Что ж можем мы, поэты, сделать для этого? Ну, мне кажется, что написать добрый верш про Гродно, про его хараство. Получилось у меня, или не получилось, зараз я прапаную вам оценить. Называется «Гродзенский вальс». У шумных столицах завулки твои вспоминаю, и недзе в далеких мясцінах я сумно блукаю. Мой город, якому ніколі не быў я дарэмны, мой город, які адчуваеш, як неба у цемры, і дыхаеш лёгка, і позіркам цень высвятляеш, калі ты мяне зноў з далёкіх краёў сустракаеш. Мой Гродна, моя даражэйшая сэрцу маёмасць, мой спадчынны кут, і сумленне спаткала свядомасць. Забыць пра імгненнае можна, калі ты ў фарным, пад крыжам саборным так лёгка не марыць аб марным. Куды не зірнеш, бачыш стаўшыя звыклымі цуды, прыгожыя з вечным у Гродне пасеяны ўсюды. О, колькі узнёслага дару табе прысвячалі усе тыя, што сёння што сцены твае ад асноў уздымалі, каб стаць каранямі ўсяго гарадзенскага роду на гэтай зямлі, на ўзмежжы з усходам усходу. Пяшчотнай далоней даткніся да муру каложы, калі ты пакой у душы сваёй хочаш памножыць, адчуй, як пульсуе жывое ў цэгле і ў дрэве, каб добрыя ўсходы займець у духоўным пасеве, каб ты зразумеў, як мінулае ставіцца сёння, так будзе ўспрымацца і ў будучым край прынямоння, праз нашу пашану да продкаў, а можа, і кахання, і нашыя справы нашчадкаў знаходзяць прызнанне. Дзякую. У меня Петр Семинский, простой учитель. Называется мое стихотворение «Гродненская середина». Бывают столицы вальяжные, заносчиво многоэтажные, известные славой своих королей и цветом доступных ночных фонарей, от битв бывших все еще пламенные, задумчивые, белокаменные. Есть денег и мафии полюсы, Стран целых крупнее мегаполисы, бывают миниатюрные, а есть и столицы культурные. Наш город туристами знаемый, всех наций людьми посещаемый, для муз самых разных открытый, историей непозабытой, певцам и поэтам по нраву, столицей такой стал по праву, отмеченный в летописях неспроста, принявший полет самозванный Христа. И замки его, и собор, и коложа на отзвуки злого былого похожи. Слова здесь застыли в мгновениях и нынче слышны в подземельях. Пусть гротно вокруг, но земля плодородна, цвети и мужай понад Неманом Гродно. Веками звучали здесь судеб рояли, метафоры 5 языков рифмовали. В странице эпох бесконечного ряда вливается гродненская серенада. Мы тоже нетленной истории лица гордимся тобою, культуры столица. Спасибо. Добрый день. Меня зовут Ирина Даник. Зовут меня Ирина Даник. Я народилась на Зеленщине, проживаю у Мостовском районе, а теперь так само ось пришлося жить знову у своей родной вёсцы. І вось нейкія такія думкі, нейкія такія вобразы ўзнікаюць. І калі мне трэба было падумаць і напісаць верш пра Гродна, што яна культурная сталіца Беларусі, дык вось у мяне нарадзіўся такі верш. Няхай ляцяць стагоддзямі гады, гісторыя далёкая не схлусіць, а Гродна застанецца назаўжды культурнай сталіцай Беларусі. Тут кожны камень ведае цану жыцця і шчасця, гора і нядолі, бо перажыў ён не адну вайну, але заўсёды прагна марыў волі. Сягоння час над горадам ляціць, пад фабрык гул і вытрымку заводаў, а нашым марам радасна цвісці у сонечным вяночку карагодаў. Ад тых часоў няскораны алень у новы век нястрымана нясецца і сустракае з намі новы дзень, які жыве пад рытмы яго сэрца, пакуль ён з намі не баіцца час ісці адважна ў сённяшнія будні і за сабой вядзе спакойна нас, бо мы адно, як вечнае са студні. Глимбодская Светлана. Биография. Душа русская, фамилия польская, корни в белорусском огороде, родилась в крест-городе, живу в Городне. Житель вселенной, тленная. Стихотворение духовности столица Гродно. Разноголосие твоих улиц и семицветие талантов. Все это Гродно, щирый, любый, все это Гродно, наш желанный. Своей духовностью пленяют святые родники Коложи. Все это Гродно, наш желанный. Христос в Городне, святы Божий. Один из самых древних градов, здесь Хронос задержался, может. Нас Кронон радостно встречает и серебрится светлой кожей. Часы, старейшие в Европе, на башне фарного костела, напомнят колокольным звоном, друзей запомни поименно. И белорусские фанфары трубит трубач, поднявшись в полдень. Знамена реют, сердцу жарко, пожар сердец, мой друг, запомни. О ты, культурная столица, столица ярких фестивалей, твой шарм пускай в веках искрится, свой шаг с твоим всегда сверяем. Твой герб стремительным оленем предстал векам, как откровенье, форпост любви и вдохновенья от поколения к поколению. Разноголосие твоих улиц и семицветие талантов, все это Гродно, щиры, любы, все это Гродно, наш желанный. Девиз — духовность. Знают люди, веков святыни охраняет. Наш город Гродно, шчыры, любы, сердечный город и желанный. А зараз, паважаныя сябры, невялікая музыкальная пауза. Дзе крынічка бяжыць лесам і полем, ды наваколле гэта мой дом, гэта мой дом. Ён пакліча мяне, прылячу на крыле, песню спяю па вясне. Васильковое небо, плынь журавлиная, васильковые дали, за небо край, васильковая казка, кветки любимые, васильки, васильки, родный край. Дзе каханне знайшла песню і долю, шчасце і волю. Гэта мой дом, дзе ад веку мае Бога замова, родное слово, это мой дом. Ён пакліча мяне, прылячу на крыле, песню спяю па вясне. Васильковое небо, плынь журавлиная, васильковые дали, за небо край, васильковая казка, кветки любимые, васильки, васильки, родный край. Ён пакліча мяне, прылячу на крыле, песню спяю па вясне. Васильковое небо, плынь журавлиная, васильковые дали, за небо край, васильковая казка, кветки любимые, васильки, васильки, родный край, васильковое небо, васильковая казка, васильковые дали, кветки любимые, васильки, васильки, родный край, васильки, васильки, родный край. Пачатак конкурснай праграмы пакладзены. Як кажуць у народзе, добры пачатак – палова справы. Альбо трэцяя частка справы ў нашым выпадку. Паважаная публіка паэтычнага вечара, напэўна, ўжо валодае першымі ўражаннямі ад пачутых твораў і ад іх аўтараў. Менавіта ад вашага галасавання будзе залежаць выбар уладальніка прыза глядацкіх сімпатый. Працягваем паэтычны вечар. На сцэну па чарзе запрашаюцца удзельнікі пад нумарамі ад 8 да 14 ўключна. І, вядома, не забывайце галасаваць за абраных удзельнікаў ці удзельніцу і іх творчасць. Пачынаем выступы. Поспехаў усім! Наталья Чаклина-Горбачева, россиянка, 45 лет живу в Гродно, считаю его второй родиной. Автор 4 книг стихов и прозы, но больше всего горжусь, что в год культуры по моей инициативе я являюсь составителем и редактором вот этой замечательной книги «Память огненных лет», где собраны стихи ветеранов войны, детей войны и детей тех, кто прошел через войну. Город мечты – это город поэтов. От стариков и до малых ребят в строчках взволнованных, в водах, в сонетах славим страну, расцветающий сад. Город мечты – это музыки город. В залах концертных Огинский, Шопен, вечная музыка, век ее долог в звуках оркестров среди замковых стен. Город мечты – это город-художник, родина скульпторов и мастеров. Каждый живущий искусство заложник, и к созиданию каждый готов. Верю, под мирным и ласковым небом скоро наступит пора красоты. Будешь таким ты, каким еще не был, Гродно, сияющий город мечты. Листопад в старом парке, где стоит Жолибер. Лист кленовой арки, в ярких сполохах сквер, день осенний холодный уплывает в закат. В старых улочках Гродно шелестит листопад. Листопад, как забвение яркой летней поры, словно проникновение в чудных сказок миры. Отодвинь занавеску и веди за собой поэтических всплесков костер золотой, и живи ожиданием зимних сказочных дней, когда леса молчание всех эмоций сильней, когда в яркую просень влюбляемся мы. Листопад – это осень накануне зимы. Спасибо. Здравствуйте, дорогие друзья. Мне очень приятно приветствовать вас всех сегодня. Хочу поздравить всех нас с этим замечательным событием. Меня зовут Роман Житко. Я родился и всю жизнь живу в Гродно. Стихи пишу уже около 4 лет. Стихотворение, которое я хотел бы прочитать сегодня, посвящено великой бессмертной святыне нашей Гродненской земли, Каложской церкви. «Зодчий твой сын. Взором усталым окину ход бытия возмущенного. Кроном унес половину дома тебе посвященного. Волны твои неизменно бурные вьются неистово, сердце и немой пленно жаждет моления чистого. Нас повлекут ожидания в ту незнакомую сторону. В гуще ветвей мироздания жизнью подобится ворону. Я не приму перемены, всюду сбираю предания. Снова возвысятся стены нашего вечного здания». Людмила Шевченко. Стихи пишу с 5 класса. Вышли в свет 4 сборника. «Состояние души», «В зеленом мае», «Я здесь своя» – это стихи для взрослых. 4-й сборник «Праздничный пирог» – это для детей. Победительница поэтического конкурса 2009 года республиканского журнала для женщин «Олеся». Лауреат республиканского литературного конкурса «Лепшы твор» 2010 года в номинации «Детская литература» за книгу «Праздничный пирог». Написала гимн для колледжа легкой промышленности. Печаталась в журналах «Олеся», «Неман», «Новая Немига», «Литературный целитель», «Рюкзачишка», «Веселый зоопарк». В коллективных сборниках «Антология. Современная русская поэзия Беларуси», «Созвучие слов живых», «Небесный знак», «Голосы», в российском сборнике «Лит-клуб», в международном альманахе «Славянские колокола» и сборнике стихов о войне этого года «По праву живого». Печаталась в газетах районного и областного масштаба. Очень люблю Гродно в любом виде. Особенно люблю, когда проходят праздники. Стихотворение, которое я вам прочитаю, написано именно к празднику национальной культуры. Святочны Гродно. Па Гродно крочыць фестываль. Усюды звонкі смех і песні, шары і птушкі ў паднябессі, у горадзе святочны баль. Сардэчна сустракаюць тут армян, эстонцаў, венграў, рускіх. На нашых вулках беларускіх гамоніць і жартуе люд. А на падворках, што ні стол, гасцінцы розныя, прысмакі, пах шашлыка і кулебякі ў паветры лётае наўкол, спакусіць сувенірны рад, карціны, кошыкі, сурветкі, магніцікі, саломкі, кветкі, народных вырабаў парад. Зайграла скрыпачка ў цыган, грузіны кінуліся ў скокі, падворак блізкі і далёкі гучыць, як велічны арган. Праз 2 гады ізноў да нас замежныя прыедуць госці. І пры сустрэчы скажа хтосьці: «Сябры, вітаем шчыра вас». Спасибо. Добрый день. Меня зовут Антон Янковский, з'яўляюся аўтарам двух зборнікаў паэзіі, зараз працую над зборнікам прозы. На конкурс заслаў некалькі вершаў, прысвечаных Гродна. Для вас зачитаю один з іх. Я думаю, што вы здагадаецеся, дзе ён быў напісаны, і убачыце краявіды. Присядем моўчкі на траве, на замкавым старым гарышчы, подножжа гор рака цячэ, а зверху ў вежах ветер свішча. Не трэба пафасных размоў, спамінаў важных дат, падзеяў, адчуй душою шэпт вякоў, у дыханні ацалелых сценаў, людскія слёзы, смех, адчуй. Іх рэха паўтарае, нібы на гэтую зямлю памерлых прашчараў вяртае. І цудатворны карагод за сотню кнігаў будзе лепшы. З табой гаворыць твой народ крыжамі, што вісяць на вежах. Прабачце. Крыжамі, што вісяць на межах, і ты адданы краю стань, матулі мову і калыску шануй і прашчараў вітай сваімі словамі па-беларуску. Дзякуй. Добрый день. Зовут меня Александр Слащев. Ну, пишу давно, публикуюсь, публиковался в России, в литературной газете, «Комсомольской правде», в журналах «Неман», ну много. Перечислять не будем. Я хотел бы просто в связи с конкурсом рассказать историю, почему я написал стихотворение, которое называется «Трубач». Когда Дмитрий Родионович предложил мне поучаствовать в этом конкурсе, оставалось немного, оставалось 10 дней. И я понял, что, конечно, такому городу, как Гродно, надо посвятить большую балладу. Но времени на этого не оставалось. Я вспомнил, что вот сейчас у меня, я еще две книги сделал. «Движение в пустой пейзаж» и «Солнце заходит дважды». Две поэтические книги. Но вот одной из них, «Движение в пустой пейзаж», эта книга практически вся книга о Гродно, о ее движении в мире, во времени, через времена года. И через это времена года, ну, конечно, всю книгу не прочитаешь. Я прочитаю стихотворение «Трубач». Оно посвящено Александру Старовойтову. Если вы слышали, в 12 часов над Гродно трубит труба. Я с ним имел интервью и записал, побывал с ним там, вместе на той башне, 120 ступенек в небо, которые привели нас туда, и я послушал, как он трубит, и увидел Гродно оттуда. И после этого родились такие строки. Вот «Трубач» Александру Старовойтову. Мелодией разрушен быт. Река в века ладонь простерла, летит над Гродно звук трубы, касаясь фарного костела. Ты не спеши, замедли шаг, ты о великих предках вспомни, ведь это города душа к тебе взывает ровно в полдень. Труби, трубач, пусть далеки те времена, но в то мгновенье ты видишь, как стоят полки, уже готовые к сражениям. Они стоят у стен давно, полощет их знамена ветер. Труби, трубач, тебе дано их воскресить через столетия. Мелодией разрушен быт. Река в века ладонь простерла, летит над Гродно звук трубы, касаясь фарного костела. Добрый день, меня зовут Хорева Ольга, номер 13. Сразу бы хотела сказать, что, наверное, мое стихотворение немного выходит за рамки данного конкурса, потому что в моем стихотворении я представляю город Гродно как живого человека. И хотела бы предложить вам услышать строки о том, как бы я с ним побеседовала. Поговори со мной, старец, прошу тебя, поговори. О днях минувших былой славе, о вере, силе и любви. Я знаю, много претерпел ты и стойко выдержал борьбу. Поговори со мною смело, излей мне душу. Я пойму. Закрыв глаза, скрестив ладони, дрожащим шепотом вздохнув, он, запинаясь тихим тоном. Я видел многое, войну и не одну. И не однажды я был унижен, был в плену. Судьба нам не дается дважды. Я все стерпел. Я знал, смогу. Вздохнув поглубже, я продолжу. Глаза открыл, а в них огонь. Я видел человека, душу, когда он был влюблен. Я строил замки и дороги, я фейерверки запускал, но детский смех мне все же дороже. Я для него и выживал. Сказав мне это, он поднялся, расправил плечи, взгляд такой. Передо мной улыбался, нет, не старик, а молодой. Морщин как словно не бывало. Он молод сердцем, чист душой. Судьба нам не дается дважды. Так мне сказал гробный герой. Про этот город много песен, про этот город много слов. И похвалы, порой и лести. А он живой, и он с душой. Надзея Сашу Германович. В городе Гродно народилася. Вершы пишу ўжо амаль 6 гадоў. Гродно, Гародня, Гарадзея, колькі мелодыкі ў гэтай назве. Горад заснаваны ў 1127 годзе і да сённяшняга часу нагадвае старажытны дзядзінец. Бо гэта асаблівыя мясціны, яскравая культура, старажытная архітэктура, глыбокія гістарычныя карані, выбітныя міжнацыянальныя дыялогі. Гродно дыхае паветрам Еўропы, жыве клопатамі беларуса і марыць пра свята, якое будзе заўжды з табой. Менавіта так я адчуваю сабе ў Гродно. Старому Гродно прысвячаецца. Стары Гродно нібы казка, ён жыве сваім жыццём. Пошук новага дарэмны, Гродно горад забыццё. У старой песні, пастаралях тут усё дыхае інакш. І малюе фарбай вадкай мне мастак жывы пейзаж. Ён бліскоча па каменнях і зліваецца ў сюжэт. Тонкі, мяккі ды пяшчотны. Гродно горад прыгажосці. Па шэрых дахах ціхіх хатаў імжыць мой сум, льецца звон, паланеза уважны танец у рытме подыху часоў. Я жыву, ды дыхае Гародня, азарэннем блішча маладосць, ды ўражвае наш горад старадаўні, вечны галаснік па душах ток. Я апошняя. Элізія Жышка. Да Элізы мы зайшлі на час. У горадзе Гародні помніць паэтэсу. Утульны сіні домік в стылі хаус нас прытуліў на час урачыстага чытання. Па шашы заімжэлыя аўто загрукаталі. Яны спагналі час, ды побач напаткалі фанатаў, суайчыннікаў, паэтаў, усіх тых, хто дыхае цудоўнай творчасцю Ажэшка. Ды манумент дажджам і часу непакорны стаіць у памяць пра вялікасць паэтэсы. Чытала я, натхнялася радкам, напісаным старонкам, неспагнаным строфам. Дзякуй. Уважаемые сябры, мы шмат сёння слухалі складаных слоў, але наступная наша песня пра простыя, знакомыя кожнаму словы. Сустракайце Варвара Штефірца, салістка Цэнтра культуры горада Гродна. Простыя рэчы, простыя словы, хлеб на столе. Варвара Шляфірца, ваши аплодисменты. Называюць маленькім Парыжам і Швейцарыі Гродна. Так, да іх ён найбліжэй, і прыгожы, і годны. Мы ж сваім называем. Горад светлы, як ранне, мы яму прысвячаем у любові прызнанні. Радкі пра Гродна, якія сёння гучаць з вуснаў вядучых, належаць пяру Людмілы Кебіч. Шаноўнае спадарства, паважаныя сябры, пераходзім да апошняй трэцяй часткі конкурснай праграмы. Ужо зусім хутка вырашыцца інтрыга, і мы даведаемся ад экспертнай камісіі імёны пераможцаў. А зараз падрыхтуйцеся слухаць паэтычнае слова і падрыхтуйце вашы шчырыя апладысменты для нашых паэтаў. Приветствую всех участников и слушателей, кто присутствует. Игорь Субботин, поэт замечательного города Гродно. Первое стихотворение появилось в 16 лет. Много публикуюсь в белорусских, российских альманахах. Считаю, что творчество можно как зерно сеять в поля, вот, в широкие поля. Помимо стихов увлекаюсь афористикой, пишу афоризмы. Вот один сейчас вам афоризм скажу. Любовь. Можно много говорить о любви, но так и не любить. А можно полюбить и, онемев, не сказать ни слова. Если говорить о любви Гродно, в котором я родился и живу, то тоже не буду много говорить, а прочитаю свое короткое стихотворение. Моя гордость. Пожалуй, за счастье родиться мне в городе славных побед, что назван культурной столицей, достойно народом в ответ. Вершин много творческих взято, а сколько еще впереди? Все люди в нем музой объяты, увереннее с нею шаги. О, Гродно, нельзя не влюбиться в букет фестивалей твоих. Тобою я буду гордиться и славить примером своим. Татьяна Сучкова, детская писательница, город Гродно. В этом году выпустила книгу в белорусской энциклопедии о госпоже Печали и Настиной улыбке. Гродно посвятила много стихов. Прочитаю стихи «Гродно – культурная столица». Гостеприимный город наш приветлив, как ангел чистый и с душою светлой, коложи древней дивные огни свечой волшебной озаряют дни. Дома пестрят, как радуги полоски, а во дворах каштаны и березки. Струится в парке радужный фонтан, теплом манит радушье горожан. Здесь рай души и небо на краса, взметнулись замки, словно паруса. Олень, как символ Гродно, мчится вдаль и унося тревоги и печаль. Плывет рассвет над замковой горой, и мирный день рождается с зарей. Трудолюбивый город смотрит ввысь, его судьба, история и жизнь живет в веках, и в каждом есть из нас. Он делит радость с нами каждый раз. У Гродно свой неповторимый вид, и жизнь в культурном городе кипит. А гости к нам слетаются, как птицы, в культурную любимую столицу, где строят дружбы новые мосты и раздают улыбки, как цветы. Зеленый и всегда уютный Гродно, как самый привлекательный и модный, пленяет необычной красотою, и от туристов нет ему отбоя. Здесь госпожа гуляет чистота, и прописалась сердце доброта. А людская щедрость через край течет, и счастье в светлом городе живет. Созвездие клумб невиданной красы, а на костеле главные часы так плавно отбивают жизни ритм, и белый аист облачком парит. От золотых дел город золотой, Как бриллиант в руках земли родной, любимая, культурная столица, а гости к нам слетаются, как птицы, где строят дружбы крепкие мосты и раздают улыбки, как цветы. Спасибо. Добрый день. Меня зовут Титарчук Мария. Родилась я в городе Гродно. Пишу стихи с 10 лет. Окончила наш Гродненский государственный университет имени Янки Купалы. В настоящее время работаю младшим научным сотрудником научно-просветительского отдела нашего Гродненского государственного историко-археологического музея. На сегодняшний день являюсь автором 3 книг, 2 поэтических сборников «Веросневские мрои» на белорусском языке вышел в 2007 году. «В лучах серебряного сна» – это сборник моих русских стихов, вышел в 2010 году, а также повести «Феи приходят в полночь» 2012 год. И то стихотворение, которое попало на конкурс, как раз посвящено тому месту, которое является колыбелью нашей гродненской культуры, сердцем нашей истории. «Замковая гора». Тут свист замолкнул сокольничьих, и песни рога не слыхать. Уборов шелест лишь девичьих я стану в листьях различать. А золото листвы опавшей не тронет муха у горы. Я солнце пью из синей чаши, сейчас у замковой горы. Морозец терпкий разольется, как лед в черешневых устах. А запоздалый ветер бьется в багряных солнечных кустах. И стало все так непривычно сейчас на замковой горе. Лишь песни ветра мелодичны в прощальной ласковой поре. Добрый вечер, зовут меня Алена Ясер. Я народилась у городе Новогрудку, теперь проживаю у Новогрудском районе, в вёсцы Островня. Пишу верши с початковой школы, пишу верши на белорусской, польской и русской мовах. Цікавлюся літаратурай, скончыла наш Гродзенскі універсітэт імя Янкі Купалы, факультэт гісторыі і сацыялогіі, скончыла магістратуру дадзенай навучальнай установы і з'яўляюся настаўнікам гісторыі. І дазвольце прэзентаваць свой верш «Гродзеншчыны раля». Гродзеншчыны раля, родная мне зямля, моцна цябе люблю, долі табе прашу, бо пражыла я тут шмат дарагіх мінут. Помню, у жніўні днём выйдзеш пажаць сярпом і захіснеш зараз полную жмень зярнят. Помню птушыны спеў, помню, як дуб сівеў той, што падчас зімы сніць на ўзгорку сны. Кожнай вясной да нас зноўку буслы ляцяць, мне не забыць ніяк клёкат іх крыл узмах, над галавой палёт, з лета буслоў адлёт. Бацька азёр і рэк, як і за векам век, Нёман вабраў сляды даўняе даўніны. Не апісаць той лес, дзе партизан наш мерз, не апісаць тых дрэў, дзе баравік сядзеў, бо не хапае моў, бо не хапае слоў, каб перадаць усё гэтае хараство. Голасам пожняў апавяданае, стужкай жытнёваю апаясанае, песняю матчынай закалыханае, працаю продкаў адбудаванае. І кафедральны касцёл святога Францішка Ксаверыя ў Гродні. Гляжу я на цябе, а ты весь белый, стаіш пад дахам колера надзеі, хрысціў цябе з гародняю Ксаверый падчас імшы, і свечкі тут гарэлі. Ёсць веліч тут, магутнасць, ёсць і сіла, што святасць цэнтрам горада злучыла. Я Господа ў касцёле папрасіла, каб гарадзенцаў падтрымаў і даў ім сілы. Дзякуй. Добрый вечер. Меня зовут Тамара Мазур. Я працую в газете «Перспектива». В свой час закончила факультет журналістики Белорусского державного университета, друкавалася у наших белорусских часописах, шмат у газетах, выдала 3 книжки, апошняя «Пакуль кахаю». На конкурс представила некалькі вершаў і все ніяк не вызначылася, што пачытаць. Хацела фестывальнай Гародні, ўжо гэта гучала, таму я прачытаю пра сябе ў Гародні, як я сама сябе адчуваю у нашым цудоўным горадзе. Верш называецца «Як бачыце». Я тут захавала душу на гэтым этапе сталення. Як бачыце, вершы пішу па поклічу сэрца і сумлення. Як бачыце, веру ў сябе, у шлях свой на любай зямельцы, дзе ў радасці, як і ў журбе, не гасне пачуццяў цяпельца. Як бачыце, знаю цану і роду свайму, і айчыне, што з мовай маёю адну ніколі мяне не пакіне. Як бачыце, маю ў пасах усе гарадзенскія храмы і часта маршруткай, не ў снах, вяртаюся ў вёску да мамы. Як бачыце, лёгка хожу по гладкой брусчатцы без спешки, по сказочный пошчак дождю з ідэямі нашай ажэшкі. Як бачыце, часам Максім у госці мяне запрашае, мой юны паэт, пілігрым у хатку на вуліцы Мая. Як бачыце, у ніжняй царкве для веры знайшла перышча, каб думкі ў маёй галаве ўсплывалі з былых папялішчаў. Як бачыце, ёсць што сказаць, і што паглядзець, і прыкмеціць, і час свой, як дар скарыстаць у гэтым спагадлівым свеце. Як бачыце, вялікі дзякуй. Добрый вечер. Меня зовут Татьяна Луговая. Я родом из Кубани, из казачьей семьи. На Беларусь приехала в 70-х годах. Работала в городе Сморгоне 30 лет воспитателем детских садов. Стихи начала писать поздно, почти в 50. В Гродно живу с 2002 года. Теперь работаю в медуниверситете. Вот такой у меня сборничек вышел. Маленький Париж. Прекрасных городов так много на планете, но только им ни в чем нельзя сравниться с этим. Волнует по весне он запахом акаций. Мой город, я хочу в любви тебе признаться. Ты маленький Париж, неповторимый Гродно, над Неманом стоишь уютный, яркий, гордый. Манят дворцы, мосты, с мостов чудесны дали, старинный Гродно, ты столица фестиваля. Костелы, монастырь, звон кирхи, синагога, людей различных вер объединил ты много. Поэты, мудрецы, создатели эсперанто, художники, певцы, ты колыбель талантов. Устала под мостом журчит городничанка, высокий желебер зовет развлечься в парке, течет веков вода, а Гродно все пригожий. Пускай тебя всегда хранят кресты Каложи. Добрый день, меня зовут Наталья Цвирко. Я працую настаўніцай, пішу вершы на беларускай і рускай мовах. Гродна для мяне гэты горад майго юнацтва. Тут пайшлі мае юнацкія гады, і на гэтых вуліцах засталіся мае юнацкія мары. І сёння я прапаную вашай увазе адзін з вершаў, які я даслала на конкурс. Нібы дыямент у кароне радзімы, ты зяеш святлом, непаўторным заўжды. О, Гродна, цудоўны і ўсімі любімы, дарогі ўсе зноў прыводзіць сюды. Тут днём на хвалі старая каложа, гадзіннік на плошчы адмервае час. Забыць гэты горад ніхто ж не зможа, калі прыгажосць яго бачыў хоць раз. На вуліцах Гродна сівыя стагоддзі нібы ажываюць і зноў і зноў. Мінулае тут і сучаснасць у згодзе. Тут кожны каменьчык гаворыць без слоў. Тут рады гасцям, фестываль тут цудоўны, збірае далёкіх і блізкіх сяброў. Вітаюць іх шчыра і ў песні чароўнай зноў роўных суквецці гучыць галасоў. Нібы дыямент у кароне радзімы, на радасць усім працвітай ты заўжды, о, Гродна, цудоўны і ўсімі любімы, дарогі ўсе зноў прыводзяць сюды. Дзякуй за ўвагу. Ну вось, дарагія гродзенцы і госці нашага горада, мы і пазнаёміліся з выступамі ўсіх удзельнікаў літаратурнага конкурсу «Гродна. Культурная сталіца Беларусі». Па-мойму, гэта было проста незабыўна. Скончылася праграма выступлення удзельнікаў конкурсу. Але наш паэтычны вечар «Табе, наш любы Гродна» яшчэ не завершаны. Самы час падвесці вынікі галасавання гледачоў і даведацца пра выбар публікі. Мы пачынаем працэдуру падліку галасоў. А нам вельмі цікава даведацца водгукі і ўражанні нашай кампетэнтнай экспертнай камісіі. Калі ласка, нашы эксперты, вам слова. Добрый день, усе прысутныя. Па-перш, хочу падзякаваць тым, хто мне даручыў такі ганаровы пачэсны абавязак стаць старшынёй журы прыемнага, вельмі прыгожага конкурса, той, які быў аб'яўлены ў гэтым годзе. І вы знаете, хоць я заўсёды хвалююся, працуючы ў такіх журы, гэта вялікая адказнасць. Я хочу сказаць, што ў нашым складзе журы мне пашанцавала працаваць з вельмі прафесійнымі, вельмі уважлівымі і, самае галоўнае, чуйнымі да паэтычнага слова людзьмі. У нас у журы сабраліся прафесіяналы, паэты, літаратуразнаўцы і проста тыя, хто умее адчуць прыгажосць паэтычнага слова. Вы сёння паслухалі вершы. І вот можете сабе задаць пытанне, а ці лёгка нам было выбраць з такой колькасці, з такіх яркіх? Канешне, канешне, а нас яшчэ праца была удвая складанейшая. Поэтому праца журы была напружанай, цяжкай і даволі доўгай. Па-першае, хочу заўважыць, што мы адразу вылучылі адну вельмі важную асаблівасць, якая вынікала з тых вершаў, што былі дасланы на конкурс. У цэлым атрымаўся вельмі шырокі малюнак Гродна. Але, на жаль, дамінавала ў гэтым усім тэма Гродна, а не тэма, якая была канкрэтна зададзена Гродна як культурная сталіца. Но гэта была не грэх, гэта была не памылка, гэта ўрэшце ўсё роўна было тое, пра што можна было і варта гаварыць. Больш таго, вершы цудоўна ўражвалі сваёй вобразнай палітрай, яркімі параўнаннямі, рыфмаванымі і рытмічнымі нейкімі малюнкамі, адметнымі ў кожнага з аўтараў. І ў гэтым плане нам таксама прыходзілася разбірацца. Мы адразу вылучылі некалькі катэгорый, якія пасля перачытвалі, аналізавалі. Часам узнікалі спрэчкі, ну, мірныя, безумоўна. І ўрэшце рэшт, усё-такі нам прыйшлося выбраць найлепшых. І мы, шчыра скажу, вельмі шкадавалі, што ўсяго толькі 3 месцы былі вызначаны ў якасці намінантаў, пераможцаў гэтага конкурсу. Паверце, я выкажу абсалютна адзінадушнае рашэнне ўсяго нашага складу журы, што пераможцаў магло быць значна болей. Ці калі б былі нейкія асобныя намінацыі, потому што ўсё роўна мы лічым, што раскрыць да канца сутнасць вот у адным-двух вершай даволі цяжка, складана. Но тым не менш, праца журы закончана, пераможцы вызначаны, ну а падвесці апошнюю рысу, я думаю, вы сёння дапаможаце нам усе, тады, калі выкажаце сваё асаблістае меркаванне. І дзве заўвагі, якія я хачу выказаць і гэтым удзельнікам конкурса, і на будучае тым, хто будзе яшчэ прымаць удзел у падобнай працы. Найперш, пажадаць, пастарацца ўбачыць у Гродне, именно культурнай сталіцы, не столькі ўжо стэрэатыпныя праявы, вот як паказалі вашы вершы, гэта, ну, канешне, прызнаныя, вядомыя мясціны і любімыя ўсімі, але за апошнія ж гады столькі ў Гродна адкрыта новых дэталяў, новых гістарычных адзнак, і, на жаль, вот такой рэдкай адзінкі мы практычна ні ў кого не ўбачылі. І яшчэ адно пажаданне. Мы, уласна кажучы, чакалі большай жанравай разнастайнасці ў вершах. Але ў асноўным гэта быў мяккі, лірычны, лірыка-публіцыстычны верш, санетны ці якой-небудзь яшчэ там арыгінальнай формы, такая, якая б здзівіла і ўразіла, нам не трапілася. Значыць, вот вам яшчэ падказка. Шукайце сябе і рэалізуйце і ў цікавай тэме, і ў цікавай ідэі, і ў арыгінальнай мастацкай форме. І самае апошняе. У беларускага паэта Анатоля Вярцінскага ёсць радочкі. Жыццё даецца, каб жыццё тварыць. Я шчыра жадаю тварыць яго удвая, і як пісьменнікі, і як людзі. Дзякую вам. Просім вас застацца на сцэне для ўручэння прыза глядацкіх сімпатый. Вельмі прыемна, што паспелі такую складаную працу рабіць. Так, калі ласка. Для мяне гэта не было нечаканасцю, бо я таксама выбірала гэтага чалавека і вельмі ўсцешана, што мне даручана павіншаваць і ўручыць дыплом якраз аўтару, які выклікаў у нас абсалютную большасць колькасць галасоў, падтрымалі яго, Антон Янковскі. Зараз для ўручэння спецыяльнага прыза Гродзенскага абласнога аддзялення Саюза пісьменнікаў Беларусі і ўзнагароджання памятным дыпломам на сцэну запрашаецца старшыня Гродзенскага абласнога аддзялення Саюза пісьменнікаў Беларусі Людміла Антонаўна Кебіч. Ну, я зараз вам прачытаю той цудоўны дыплом. Сапраўды, калі журы, экспертная камісія сказала, што трох прызоў, трох прэмій, першага, другога, трэцяга месца малавата, то наш саюз пісьменнікаў мы вырашылі ад сябе свой прыз дадаткова яшчэ прызначыць такі. І вось зараз я яго уручаю. Вот такі дыплом узнагароджваецца уладальнік спецыяльнага прыза Гродзенскага абласнога аддзялення Саюза пісьменнікаў Беларусі, аўтар тэматычнага твора «Гродна, культурная сталіца Беларусі» Наталья Цвірко. Вы ведаеце, я некалькі сказаць пра Наталью некалькі слоў. Гэта настаўніца жыве на станцыі Стрыбаўцы Шчучынскага раёна. Яна з намі супрацоўнічае ўжо некалькі гадоў. Яна дасылае, як толькі яна з'явілася ў Скрыбаўцах, вярнулася пасля вучобы, адных дала дзіву, яна піша з Мінску, са сталіцы. Вось, яна піша вершы, яна адгукаецца на ўсе конкурсы. Яна ўжо ў нас, напэўна, не першы раз пераможца. Вось, і яна піша цудоўныя вершы і для дзяцей, для сваіх вучняў. І вот, як аказваецца, і спецыяльны прыз Наталья атрымала. Мы жадаем вам поспехаў, жадаем, каб вы прыязджалі на нашы імпрэзы, удзельнічалі яшчэ у нашых і рыхтавалі кніжачку уже сваіх вершаў. У вас іх уже шмат. Дзякую. Для абвяшчэння імён і ўзнагароджання каштоўнымі прызамі і памятнымі дыпломамі пераможцаў літаратурнага конкурса «Гродна, культурная сталіца Беларусі» на сцэну запрашаецца галоўны спецыяліст Галоўнага ўпраўлення ідэалагічнай работы, культуры і па справах моладзі Гродзенскага абласнога выканаўчага камітэта Іван Васильевич Каўбаска. Калі ласка. Добрый вечер, паважаныя сябры. Хоть Бог мне и не дал такого таленту писать верши, але ж вот ад імя журы мне выпала доля вручить узнагароды. Позвольте мне вас павіншаваць сапраўды з таким значным творчым конкурсам у жыцці горада, у жыцці нашай культурнай сталіцы. Я упэўнены, што Гродна не толькі ў 2014, але і далей застанецца культурнай сталіцай Беларусі, ну, хотя бы у сэрцах гродзенцаў. И позвольте мне объявить итоги, вынікі конкурсу. Третье место за верш «Мой Гродно» присуждается Татьяне Лашук. Аплодисменты. Не приехала на вручение. Другое место за верш «Городенский вальс» Анатолий Апанасевич. прызнала за верш «Вечная» Ірына Данік. Вялікае дзякуй за увагу. Дзякуй, Іван Васільевіч. Мы сардэчна віншуем пераможцаў конкурсу і жадаем ім натхнення, новых перамог і творчых поспехаў. Хай гэтыя шчаслівыя імгненні застануцца ў іх памяці назаўсёды. А тых, каму не ўдалося атрымаць перамогу, просім не засмучацца, не пускаць рукі і працягваць тварыць, прымаючы актыўны ўдзел у культурным жыцці нашага краю і нашай краіны. А зараз з вамі сваім добрым настроем падзеліцца Паліна Грыгор'ева, солистка Центра культуры города Гродно. Если вы нахмурясь выйдете из дома, если вам не правда солнечный денек, пусть вам улыбнется, как с вами знакомой, с вами вовсе незнакомый встречный паренек, и улыбка без сомнения вдруг коснется ваших глаз, и хорошее настроение не покинет больше вас. Если вас любимым друг поссорит случай, часто тот, кто любит, ссорится зря. Вы в глаза друг другу поглядите лучше, лучше всяких слов порой взгляды говорят, и улыбка без сомнения вдруг коснется ваших глаз, и хорошее настроение не покинет больше вас. Если кто подругам был несчастье брошен, и поступок это сердце вам дарит, вспомните, как много есть людей хороших, их у вас гораздо больше, вспомните про них, и улыбка без сомнения вдруг коснется ваших глаз, и хорошее настроение не покинет больше вас. Не покинет больше вас. Паліна Грыгор'ева, вашы апладысменты. Мы сардэчна дзякуем усім арганізатарам літаратурнага вечара. Яшчэ ёсць адна Яшчэ місія, Людміла. калі ласка, калі ласка. Ёсць адзін прыемны момант, які я хачу перад закрыццём здзейсніць. Справа ў тым, што у нас за гэты год Гродна культурная сталіца яшчэ адбываліся розныя мерапрыемствы, розныя падзеі. І адна з іх вельмі вялікая, гэта 80-годдзе Саюза пісьменнікаў Беларусі, да якога таксама Гродзенскае абласное аддзяленне і таксама нашы пісьменнікі рыхтаваліся, удзельнічалі ў розных конкурсах. І от я хачу сёння уручыць дыплом лаўрэату рэспубліканскага літаратурнага конкурса «Лепшы твор 2013 года», які гэты вынікі падводзіліся ў Заслаўі падчас свята беларускага пісьменства. І атрымаў гэты дыплом за кнігу «Созвездие фарфоровых щенков», это ў галіне дэтэктыўнага жанру, наш Пётр Ярославович Сямінскі. Я бы заўсёды назвала Пятро паэтычнае нутро, Пятро там романтычнае нутро, а цяпер уже і дэтэктыўнае нутро. Потому что уже атрымаў шыльку, як мы іх называем, вот гэтую. І справа ў тым, што ён павінен быў там атрымліваць, але ён, да, ён у нас спортсмен яшчэ. Гэта было на соревнования, вот, таму вот гэты шыльду сёння час віншуем, і каб не апошні дэфіцыт быў. Вось. Цяпер, да, вот 80-годдзе якраз святкавання, многія нашы пісьменнікі атрымалі ўзнагароды. І сёння я вельмі рада уручыць дыплом, якім узнагароджваецца Руцкая Алена Вітальевна за шматгадовую. На ніве беларускай літаратуры і ёй прысвойваецца гэтым дыпломам яшчэ званне ганаровы член Саюза пісьменнікаў Беларусі. Вот. Это не з Гродна, это з Мінска прыйшоў. І яшчэ у нас ёсць вось якія падзеі. Справа ў тым, што ў нашыя шэрагі прыходзяць новыя людзі, новыя члены Саюза пісьменнікаў у розных жанрах, у розных галінах. І вот у верасні, 18 дакладна верасня, адбыўся прэзідыум Саюза пісьменнікаў Беларусі, на якім два нашых гродзенскіх чалавека, вот, творцы, былі прыняты нашыя рады у Гродзенскае абласное аддзяленне, ў Саюз пісьменнікаў Беларусі. І я хочу сёння уручыць ім пасведчанні і прадставіць вам, каб вот вы неслі пра іх пагалоску, каб вы шукалі ў бібліятэках іх кнігі, чыталі, знаёміліся з нашымі новымі сябрамі. Гэта Тарасова Святлана Мікалаеўна. Мікалаеўна якраз чалавек, які вельмі патрэбны ў нашых радах, таму што яна літаратуразнаўца, яна літаратурны крытык, так што трымайцеся. А зараз я прадстаўляю вам яшчэ Богдан Галіну Анатольеўну. Галіна Анатольеўна, калі ласка, выйдзеце сюды. Пасведчанне цудоўнае, значок, падаруначак я вручаю вам, Галіна Анатольеўна. Вельмі рада, што яна падаруначак. І гэта празаік, гэта аўтар шматлікіх раманаў, аповесцяў, кніг, як можна назваць, прыгодніцкага, такого приключенческого и детективного, так что есть конкуренты у вас уже, Петр Ярославович. Вот. І яшчэ яна вельмі цудоўная піша жаночыя раманы, так што шукайце, у яе ёсць літаратурны псеўданім Ліна Богданова. Вы, напэўна, бачылі. Вот это Ліна Богданова, якая нарэшце прыйшла да нас. Так што Галіна Богданова, Ліна Богданова. Мы вельмі рады. Дзякую, Людміла Антонаўна. Мы сардэчна дзякуем усім арганізатарам літаратурнага вечара, табе, наш любы Гродна, экспертам, ганаровым гасцям і, канешне ж, усім нашым удзельнікам. Літаратурны конкурс «Гродна. Культурная сталіца Беларусі» абвяшчаецца закрытым. Прапанова разам з камісіяй усе, хто атрымаў штосьці, дыпломы, кветкі і так далей. Сюды на сцэну.